А лёс мой родимый, жахливый, я тебе скажу. Так, жахливый и непригожий. Вёсочка Тростенец, Лоевского района, Гомельской области. Это моя родимая вёсочка Тростенец. Там было 60 хат, невеличка вёска. Ось. Такая одна улица, а потом так в конце літери Т. Літера Т така трималася. Тростенец, так. А лёс я приехал, я веду, что адбываецца. Я калісьці прыехаў, спалохаўся нават. Закопали все. Краму закопали, клуб закопали, школку закопали. Ось. Дрэвы там просто мы калісь іх з лесу прыносілі, каб пасадзіць, парк невялічкі такі. І да нас старэйшыя людзі таксама, там полі стаялі такія, космос. Ось. Таксама закопали. Хаты амаль все закопали. Засталося недзе каля десятка хат, і людзей таксама столькі. Ось. І я разумею, што хутка зусім не стане вёскі. Яшчэ некалькі год або гадоў. Ферму моцную такую закопали, там працавала все, як ты казаў, на мазі была. Чырвоны уголок, комнаты адпачынку з душам і так далей. Лазня, побач там непадалёк ад фермы, лазня была, закопали. Ось. Склады завалились, мабуть, позакапывали, уже-то закопали, там все позакопали. И ось Сум таки приехал, сумно так стало. Думаю, пройду так с конца в конец, ніби развітаться. Пройшов так по лесом, по лесу. А там лес безмежный, партизанские лесы, ведаешь. Пройшов інший конец вёски амаль, где став пруд, по-вашему. Став тут еще ставок, кажется, у нас став, областного слова, кажется. Где мы в детстве купались, рыбу вудили, ловили. Карась там. Еще мой сынок приезжал маленький со мной. Так само бачу фотки. Вудил там рыбы. Карась кинул, як той казав, раз, два, три, і тягни. Ну. Зник став, воды зовсім не стало, ноль. Ось, заросло чаротом, воды не стало. Думаю, пройду далі. Пройшов по фермі, в тим сенсі, що її закопали. Ось я пройшов цю територію. Ферми хлівов, які будували наші батьки, мой батько особисто, і бригада була будівників, ось з Тростенця так само. І лазню вони будували, закопали. І ферми, хліви такі просто. І пройшов березовий гай, там такий невеличкий. Лес есть. І там наше футбольне поле, і було навіть дві пляцовки волейбольні. Так само там. Прийшов я туди, і поле зникло, заросло. Заросло березками, видиш, берези, вони ж самосейки, як той казав, вони розлетілися, посеялися самі або розсіялися. І в мгновение ока вони вимахують, виростають такими ж. І я ходжу, думаю, ну, недзе хоть бы, або хоча б лінію нейкую знайсці.
нічого не знайшов, а сумно так стало, не. Хомяк у глот свой стоїть. Ми ж там провели безмежно великий кавалок свого життя, дитинства, юнацтва і вже не юнацтва. Ось. А потім бачу далі так за березками нечто слуп некий стоїть, ну вже зламаний. Слуп, ну, як ти розумів, штанга, там брама, слуп від брами вратарський. Видиш? От футбольних ворот. Штанга стояла, як ти розумів. І з тягом часу вона зламалася вже, і полова стояла. Я так обрадувався так, вона нахилилась, я підійшов, прийшов, обняв її, довго мовчав так, а хомяк ось у глотці, в горлі не відпускає. Я з Березкими розмовляв, ну, і з гэтай штангою розмовляв. Ось. Справа в тым, што на той час гэта, калі я прыехаў, я ўжо не быў на тым полі, мабыць, гадоў 25. Тым лесе, оно зараслося. І тое, што шмат хлопчукоў на той час уже маіх сяброў пашлі на нябёсы. Я не кажу паміраць, я это не люблю, я веру, што жыццё бясконца. Ось, смерці той нема. Але пашлі на нябёсы тыя, што маладзейшыя за мяне, і мае аднагодкі, і крыху старэйшыя, і яшчэ больш старэйшыя ўжо пашлі, шмат пайшло на нябёсы, на той свет. І так сумна стала. Я думаю, магчыма. А яшчэ веру, што ёсць Бог і Тварэц наш ёсць. Ёсць абавязкова Тварэц наш Бог, таму што інакш усё не мае сэнсу ніяк. Вось я тады падумаў, што магчыма гэта Берозкі не проста Берозкі, а нібы ў памяць, нібы ў падзяку мне, што я вось прыйшоў, выраслі там. Чакаць, я сентыментальны чалавек. Чакалі мяне там. І так горка і сумна. Пастаяў. Ну, думаю, такое жыццё патрэбна ісці. Пакланіўся тым Берозкам. Ось. Пайшоў з гэтага ўжо, з гэтага боку вёскі зайшоў. Думаю, патрэбна пайсці прывітацца з бусламі. А буслы у нас былі пасярэдзіне сярэдзіна вёскі, каля хаты маёй цудоўнай аднакласніцы, якая таксама маладая пайшла на нябёсы, захварэла. Ольга Гаврик. Царство небесное, Олежцы Гаврик. І ось каля яе хаты на трансформаторнай будцы, той казаў, гнездо, кубло, буслоў, аістаў. Я прыйшоў і зразумеў, што я не прывітаюся з імі, з бусламі, не развітаюся. З кубла трава, гляджу, трава такая ўжо больш метра, мабыць, зялёная. Я зразумеў, што буслы ўжо тут не жывуць. Полетели. Буслы живут там, где люди. Ось. І адчайна незразумела стала мне, што мне далей рабіць. Хацелася так закрычаць, а той хомяк у глотцы мяне не адпускае так. А побач з гэтым гняздом вярба расла, лісцёвасць гэта такая прыгожа зялёная. Так хацелася закрычаць, каб аж лісцё гэта здрыганулася чамусьці. Але не атрымалася мне. І што ты думаеш? Толькі хацеў уже ісці ў бацькоўскую хату, каб
как побыть там крыху и поехать. Так расхвалевался. И что ты думаешь? Гляжу, назираю с гнезда скубла. Медленно, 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 ниби сползая и падая мне под ноги вот это вот перо. Я покажу, коли видно. Просто у нас світла нема, света нет, як той казав. Світла нема, у меня свечки горять. Вот это перо. Я лічу, гэта апошняе перо наших буслов, або нашего бусла. Бусла. Я еще больше расхваляваўся. Яшчэ больше. Але падзякуваў. Думаю, нібы буслікі тыя ведалі, што я прыйду абавязкова. Я кожны год прыязджаў і прыходзіў да іх, вітаўся і развітваўся. Нібы ведалі, што Васіль абавязкова прыйдзе, і яны пакінулі вось мне гэтае перо. Я забраў его з сабою, яно мне даражэй усяго золата. Сусвета, света. Разумееш? Ось такі. Грошей усіх даражэй. Гэтае перо. Ось, ну але што рабіць? Пайшоў у бацькоўскую хату, пару гадзін пасядзеў, выйшаў, перахрысціўся, пакланіўся вёсцы, хаце і пайшоў. І пайшоў. Ось такія справы. Так што такая доля моей вёскі. І, мабыць, крыху і моя такая доля ад таго. Так што той Беларусі, або тае Беларусі, або такой Беларусі, якая жыве ў маёй душы, грэе мяне, лечыць мяне, трымае неяк у гэтым жыцці таксама. Ужо няма і не будзе. Такой маёй Беларусі ўжо няма і не будзе. Так што такі лёс, такая судьба лёс. Лёс судьба. Такая доля. Так наканавана. Вёсачцы маёй Трасцянец на Ловішчыне. Ну і мне з ёй разам. Такія справы. Такія справы. Такія справы. Такое жыццё.